Гэта твае наступныя крокі і прынятае табой рашэнне. Але ніколі не ведаеш, што цябе напаткае ў наступны момант. Мінск-Магілёў, шаша ў смузе, дзве аварыі па дарозе. Хутчэй бы даехаць, надакучыла ехаць. На мабілцы высвечваецца нумар былой жанчыны. І тут лось. Ну, ведаеце, лось. Вясёлая махіна і стомлены пагляд. Лось, назоўнік мінулага часу. І сена, і солі, ўсё злілося. Выдатны, самадастатковы лось, прадугледжаная непазбежнасць. Вы бачылі такіх раней, ну дык вось, нязмушана, лёгка, фактычна з усмешкай. Акурат так, як намалявана на дарожным знаку, хоць там і алень. Зрэнкі ўжо павялічыліся, пашча прыадкрытая, з размаху аб бампер, аб лабавое шкло, усім целам. Зацішша не было. Ён пачаў крычаць яшчэ да ўдару. Гучна, пераканаўча, плача, просіць выклікаць хуткую, каб не пакідаў яго, даў шанец, абдымае, усхліпвае, кажа, кахае, раве, нашы адносіны не могуць так скончыцца, хай падумаю нейкі час. Гэта невыносна. Мне таксама цяжка, шукаю сабе апраўданні, гэта ўсё справа звычкі, страшна заставацца аднаму, без размоваў, без абдымкаў, без сваёй жанчыны. Столькі часу змарнавана, каб наладзіць адносіны. Жудасна непрыемна, такая прыкрасць. Some sign that is still around, got to find the love that we lost. Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае, папераменна спявае лось. Ужо ўначы стаўлю машыну ў двары. Халодна і адзінока, страшна. Хочацца паліць. Ніколі не ведаеш, што з табой здарыцца ў наступны момант, што цябе напаткае. Прыгажосць, каханне, лось.